Якая трагедыя здарылася з чарговым маладым сілавіком? Што за эксперымент даручыў правесці Лукашенка і хто піша тэксты ягоных прамоў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Трагічна загінуў малады начальнік аднаго з аддзелаў першага мінскага СІЗА. Маёру ўнутранай службы Мікалаю Лаўрыновічу было 43 гады. Большую палову жыцця ён адпрацаваў у сістэме папраўчых органаў. Ён пачынаў кантралёрам на Валадарцы, а пасля яго пераводзілі ў іншыя калоніі і карныя установы. 16-го года ён вярнуўся ў СІЗА нумар 1, дзе даслужыўся да начальніка рэжымнага аддзела. Гэты ізалятар нядаўна з цэнтра Мінска пераехаў у новы будынак у Калядзічах. За час працы ў органах Лаўрыновічу некалькі разоў рабілі строгія вымовы. Адна з іх была за тое, што ён п'яны хваліўся службовым пасведчаннем у грамадскім месцы. У 20-м годзе маёр праходзіў адным з пацярпелых па крымінальнай справе аб публікацыі персанальных даных людзей, датычных да палітычных рэпрэсій. Афіцыйна прычына смерці Лаўрыновіча не называецца, але па неафіцыйнай інфармацыі ён загінуў на пажары ў лазні на лецішчы. Кукурузныя эксперыменты Лукашэнкі. Па вяртанні з Масквы ён паехаў не ў Мінск, а да сябе на радзіму і праз дзень адпачынку вярнуўся да сваёй любімай справы – інспекцыі сельскай гаспадаркі. Сёння яму дэманстравалі вынікі эксперыменту па вырошчванні кукурузы. У прадпрыемстве Александрыйскае сёлета высадзілі 12 гатункаў, па 6 айчынных і імпартных. Лукашэнку цікавіла, ці ёсць розніца ва ўраджаі. У выніку атрымаўся чарговы міні-спектакль з удзелам былога міністра сельскай гаспадаркі Сергея Барташа, вице-премьера Юрия Назарова и директора господарки. Исходя из этого поля президентского, какой вывод мы делаем? По факту они практически ничем не отличаются. Не, но импортная селекция урожая зерна дала больше. Так больше или не отличаются? Так, директор где? Говорив, импорт наш. Товарищ президент, значит, те, которые были посеяны 6 сортов импортных, урожайность выше. Те, которые белорусские, урожайность ниже немного, и возревание и уборка мы импортные уже завершили. Что значит немного ниже белорусских? Ну, до 20%, где-то 20-25% не выше. Выше импортные семена. Мы отстаем на четверть. Вот, пожалуйста, человек, который посеял и убирает. Нет, 20% ниже нету. Ну, поверьте, что нету. Ну, это цифры предварительные. Навукоўцам Лукашенко даў задачу, каб яны вывелі такія гатункі, якія б не адставалі па ўраджайнасці ад замежных, і паабяцаў у найбліжэйшы час разабрацца з Акадэміяй навук. Акрамя таго, дасталася і чыноўнікам за хлусню. Я согласен, посчитаем. И потом по итогам посмотрим. Но не должно быть отковтирательства и шапкозакидательства. Пасля наведвання Александрыйскага Лукашенко паехаў саджаць дрэвы. У гэтым яму, як заўсёды, дапамагаў шпіц Умка. Эканаміст расказаў пра ідэальную праграму беларускіх уладаў на будучыню. У сваёй праграме на Ютубе Сергей Чалы прааналізаваў паездку Лукашэнкі на поўдзень Беларусі і яго заявы пра неабходнасць адраджэння Палесся. Эксперт адзначае, што 3 гады таму той ужо абяцаў развіваць рэгіён, а каталізатарам гэтага мусіў стаць Беларусь Калій, які запускаў пад Петрыкавым новы руднік і павінен быў укладаць грошы ў інфраструктуру. Але Чалы упэўнены, што палітыкай у гэтых забіраем, а гэтым аддаем немагчыма выправіць сітуацыю, бо выніку не будзе. Так і атрымалася. Праз 3 гады і зноў Палессе трэба адраджаць. Акрамя таго, эканаміст звярнуў увагу на неалагізмы, якія Лукашенко выкарыстаў падчас паездкі на Піншчыну. По качеству будем разбираться в том числе. И вот тут вы уже не отвертитесь. Нам гнилаж не нужен, нам нужны нормальные корма. Мне нужно, как должно быть. Сколько мы будем размандыкивать, извини меня, по этим вопросам. Чалы упэўнены, што барацьба з так званым размандыкваннем – гэта ідэальная чыноўніцкая рэч. Дело в том, что если вы в качестве главного врага и как бы главной кампании по борьбе, значит, называете размандыкивание, это же на самом деле идеальная, совершенно чиновничья вещь. Ну, потому что никто не знает, что это такое. Ты поручаешь своим чиновникам решить вопрос с размандыкиванием и гнилажом. Особо не объясняя, что это такое. Они говорят, окей, ну, мы даже знаем, как с этим бороться. Мы проведем месячник по борьбе с размандыкиванием. Пресса будет рассказывать о том, как, значит, размандыкивание за год уменьшилось на 10%.
значит, в результате этой успешной борьбы. Таксама эканаміст адзначае, што гэтую лукашэнкаўскую праблему немагчыма нічым ацаніць і памераць, таму барацьба з ёй хутчэй за ўсё скончыцца трыумфальнай перамогай чыноўнікаў. Улады працягваюць распрадаваць маёмасць палітвязняў. На гэты раз прадалі офіснае памяшканне, якое належала Эдуарду Бабарыку. Гэта пакой з 2 вокнамі ў доме па вуліцы Шорнай у цэнтры Мінска. Маёмасць арыштавалі па рашэнні следчых органаў, а 10 кастрычніка прадалі. Як паведамляе партал «Зеркало», на аўкцыён зарэгістраваліся 2 удзельнікі. Стартавы кошт офіса складаў 129 тысяч рублёў. У выніку яго прадалі за 155 з паловай. Некалькі месяцаў таму аналагічным чынам прадалі аўтамабіль і матацыкл Бабарыкі малодшага. Тут таксама нагадаем, што Эдуард Бабарыка быў затрыманы 18 чэрвеня 2020 года разам са сваім бацькам Віктарам, які збіраўся ўдзельнічаць у прэзідэнцкіх выбарах. Ён утрымліваўся ў СІЗА да ліпеня 23 года, калі быў асуджаны на 8 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Сёлета да гэтага тэрміну дадаліся яшчэ 2 гады за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Экстрэмісцкім прызналі тэлеграм-канал з назвай «За саюзную дзяржаву Беларусі і Расіі». Беларускае міністэрства інфармацыі абнавіла свой спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў, у які, акрамя іншага, трапіў і тэлеграм-канал, які на першы погляд не павінен быў туды трапіць. Але нягледзячы на назву «За саюзную дзяржаву Беларусі і Расіі», гэты канал прасоўваў ідэі рускага свету, заяўляў пра штучнасць беларускай нацыі і мовы, а апошняй кроплі падобна сталі нападкі на дзяржаўных прапагандыстаў. Актыўнымі чытачамі і распаўсюднікамі допісаў аўтара гэтага канала з'яўляюцца такія персанажы, як Вольга Бондарова і Эльвіра Мерсалімова. У прызнанні яго экстрэмісцкім гэтыя адыёзныя адэпты рускага свету, як звычайна, пабачылі руку змагару, а самі аўтары перайменавалі канал спачатку ў «Ябацькі разрушаюць саюзнае государства», а пасля ў «Мядзельскі суд». Менавіта пасля рашэння гэтай установы канал трапіў пад забарону. Мінчанка хацела працаўладкавацца на дзяржпрадпрыемства, але пасля праверкі яе затрымалі. Тэлеграм-канал Губажіка апублікаваў відэа з маці 2 дзяцей, якую вінавацяць ва ўдзеле ў пратэстах 2020 года. На камеру яна кажа, што раней удзельнічала ў арганізацыі «Моладзь БНФ» і цяпер была затрыманая пасля праверкі ў дзяржаўнай арганізацыі, куды яна спрабавала працаўладкавацца. У якім статусе цяпер знаходзіцца жанчына і ці былі прад'яўленыя ёй нейкія абвінавачванні, сілавікі не паведамляюць. Лукашенко чытаў прамовы, напісаныя нейрасеткай. Выданне «Зеркало» распытала былых чыноўнікаў лукашэнкаўскай адміністрацыі пра тое, як і кім рыхтуюцца тэксты публічных выступаў. Яны расказалі, што існуе спецыяльны аддзел, які называўся раней сектарам падрыхтоўкі выступленняў. Яго супрацоўнікі збіралі фактуру з розных ведамстваў і рэдагавалі яе пад стыль Лукашэнкі, дадаючы адмысловыя фразы, якія ён часта ўжывае. У розны час гэтым аддзелам кіравалі Віктар Жарыкаў і Марыя Шамякіна. Светапогляд Жарыкава супадаў з лукашэнкаўскім. Ён хваліў дасягненні Савецкага Саюза і не любіў захад, а будучыню Беларусі бачыў у крэпкай сувязі з Расіяй. Пасля яго сыходу ў 15-м годзе месца заняла унучка пісьменніка Івана Шамякіна Марыя. У нулявых яна пісала фантастычныя аповесці, але пасля змяніла жанр і занялася фантастычнымі прамовамі Лукашэнкі. Ці працуе яна цяпер у яго адміністрацыі, невядома. Суразмоўцы з «Зеркала» расказалі, што ім самім даводзілася збіраць інфармацыю для выступаў, а адзін з запытаных падзяліўся кур'ёзным выпадкам. Так, перад звальненнем ён вырашыў пажартаваць і папрасіў штучны інтэлект напісаць тэкст за сябе. У выніку згенераваную нейрасеткай прамову Лукашенка і зачытаў. Акрамя таго, адзначаецца, што спічрайтары Лукашэнкі не дапускалі ў тэкстах эпічных фраз кшталту пасінелых пальцаў. Усё гэта ён прыдумаў сам. У Гродні затрымалі шкадлівую пенсіянерку. У міліцыю абласнога цэнтра звярнуўся ўладальнік джыпа «Мерседес», які паведаміў, што нехта падрапаў яго машыну. Па камерах відэаназірання высветлілася, што гэта зрабіла пажылая жанчына. Пенсіянерку хутка знайшлі, і яна расказала, што пры дапамозе цвіка яна пашкодзіла 2 машыны. Прычым той самы «Мерседес» пацярпеў аж двойчы – на шляху да рынка і па вяртанні дадому. Калі ў жанчыны спыталі, а навошта яна гэта рабіла, тая адказала, што гэта здарылася праз унутраную шкадлівасць. У выніку супраць пенсіянеркі завялі крымінальную справу за хуліганства. Агульную нанесеную ёй шкоду ацэньваюць у 1500 рублёў.
Школу ў Мінску назвалі ў гонар сябра Лукашэнкі. Другая гімназія ў раёне Уручча цяпер носіць імя расійскага касманаўта Олега Навіцкага, які нарадзіўся ў беларускім горадзе Чэрвень. Ва ўрачыстай цырымоніі ўзяла ўдзел і Марына Васілеўская, якая сёлета лятала разам з Навіцкім у космас. Навіцкі часта прымае ўдзел у беларускіх прапагандысцкіх мерапрыемствах і сябруе з Аляксандрам Лукашэнкам. Аднойчы ў рэзідэнцыі ў Александрыі той вучыў касманаўта рабіць салату з цыбулі. А 9 мая гэтага года Навіцкі браў удзел у мерапрыемствах у Брэсцкай крэпасці, прычым на ім была футболка з літарай Z, якая сімвалізуе расійскую ваенную агрэсію ва ўкраіне. Практыка называць навучальныя установы ў гонар жывых людзей з'явілася ў Беларусі не так даўно. За гэты час школы займелі імёны актывіста Аляксея Талая і пісьменніка Мікалая Чаргінца. Жыхар Гомельшчыны расказаў, што на яго жонку-прадавачку вешаюць пратэрміноўку. Пасля скаргаў усё стала яшчэ горш. Карыстальнік тыктока падзяліўся непрыемнай гісторыяй, у якую трапіла яго жонка. Жанчына паўгода працуе ў краме аграгарадка Аздзеліна Гомельскага раёна. Ейны муж расказаў, што за гэты час пратэрмінаваныя прадукты ніводнага разу не вывозілі, а аплочваць іх прымушаюць саміх прадаўцоў. Мужчына стаміўся ад такой несправядлівасці і паехаў у гомельскае райпо, каб паскардзіцца кіраўніцтву. Вы вчера у нее были. Почему не решили вопрос с этим? Можно немножко поближе? Потому что мне этого никто не показал. В смысле не показал? Вы в каждую щель туда лазите, смотрите, а молоко не увидели в подсобке? Я в подсобке вчера не была. Не была. И что нам делать с просрочкой, которую она таскает домой? Я буду с ней разбираться. Почему 3 маленьких моих детей должны есть эту просрочку, которую вы на нее вешаете? На нее никто не вешает. А почему она у меня дома находится? У выніку чыноўніца заявіла, што будзе вырашаць працоўныя пытанні толькі з той прадавачкай, і гэта скончылася для яе непрыемнасцямі. У іншым роліку мужчына расказаў, што ў яго жонцы налічылі даўгоў на 8 000 рублёў, пагражаюць судом, а таксама адхілілі ад працы. У іншым роліку ён паказаў тую самую пратэрміноўку у падсобцы крамы. Вот вся просрочка. Мука даже крысами прогрызана. Вот райпо так решает вопросы. Мужчына прапануе усім прадаўцам, якія знаходзяцца ў падобнай сітуацыі, далучацца да групавога звароту ў пракуратуру. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісывайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.